Яскравы прыклад выніку руплівасці на ніве развіцця сельскіх населеных пунктаў вёска Пачапава Пінскага района. Дзякуючы паспяховай працы чалавека, з кожным годам вёска набывае ўсё новае і новае аблічча. Добрый дзень, сябры. Творчая група праграмы «Палескія нарысы» зноў з вами. І сёння мы адпраўляемся ў вёску Пачапава. Дмітровічы крывецкія, двараніновічы, пілецкія, почапаўскія. З многімі цікавымі асобамі звязана вёска Пачапава, што менш чым у 10 кіламетрах на паўночны ўсход ад Пінска. Невялікая, але багатая на гісторыю і слынных асоб. Першы ўспамін аб вёсцы вядзе свой адлік ад сярэдзіны 16 стагоддзя. Фрагмент кожнай з падзей яе жыцця з вуснаў у вусны перадаюць яе жыхары. Назва вёскі пайшла. Так як першы ўспамін вёскі нашай 1554-1555 год, гэта была ігуменне Пачапаўская Ульяна. І тут некалі у старажытныя часы існаваў манастыр. І яшчэ я вам раскажу, тут бабулька жыла. Калі я прыйшла сюды працаваць, яна мне паказвала крыж. Гэты крыж знайшлі на месцы тады, калі пачалі капаць траншеі, раскопкі. Ён быў вось такой велічыны, где-то сантиметров 50, прыгожа аздоблены каменчиками. Такія мініяцюркі, абразкі. Крыжы, манеты розных часоў, прадметы побыту, шматлікія патроны і элементы зброі і зараз знаходзяць дапытлівыя пачапаўцы ў багатых на таямніцы землях. Беражліва захоўваюць жыхары Пачапава і памяць аб 5 членах экіпажу бронекатара БК-154, які ў першыя дні Вялікай Айчыннай гераічна загінулі, выконваючы дэсантную аперацыю на рацэ Піна. Калі глядзець вось на гэты малюнак, які малявалі ўжо па словах старажылаў, яны проста, гэты бронекатар расстрэляны быў ва ўпор. Яны нікуды, яны пачалі здаваць задам, на мель селі. А яны былі захаваны проста на самым беразе. Яшчэ доўга вымывала вада косці іх. Салдат перапахавалі ў брацкую магілу і на вясковыя могілкі, а на месцы гібелі бронекатара дбайлівыя землякі усталявалі крыж. Стаіць ён на беразе ракі як доказ самаахвярнасці чалавека ва імя роднай зямлі. Ёсць яшчэ ў вёсцы жыхары, якія ўзнаўляюць у памяці падзеі амаль 100гадовай даўніны. 93гадовая Надзея Пятроўна Ігнатовіч добра помніць час польскага гаспадарання і ліхалецце Вялікай Айчыннай і савецкія часы. Ой, так як тепер живуть, ще не жили. Не жили ніколи. Тепер добре живуть люди, у кого здоров'я є. Сённяшняя Пачапава, альбо Почапава, як часцей называюць яе мясцовыя жыхары, і сапраўды далёка не той населены пункт, які памятаюць старэйшыя жыхары почапаўцы. Размешчанае на тэрыторыі вёскі адкрытае акцыянернае таварыства Пачапава, што ўваходзіць у склад кіруючай кампаніі агракамбінат Мачулішчы, да непазнавальнасці змяніла твар і без таго даволі прывабнага населенага пункта. На территории данного населенного пункта имеется развитая инфраструктура, в частности, имеется амбулатория, имеется почтовое отделение связи. Также 2 года назад было сдано в эксплуатацию детский дом семейного типа, где воспитываются 9 деток. Торговля представлена 4 магазинами. 3 из них это наши райпо, и 1 частный магазин. Также имеется кафе, где наши жители могут в свободное время провести вечер, также пообедать. Талент кіраўнікоў і майстэрства 200 працаўнікоў у сукупнасці дало свой плён. Ужо не адзін год адкрытае акцыянернае таварыства Пачапава займае лідзіруючыя пазіцыі ў раёне ў паказчыках па вытворчасці сельскагаспадарчай прадукцыі. Основная отрасль в хозяйстве является животноводческая отрасль. Она занимает в удельном весе выручки порядка 90%. Оставшиеся – это растениеводческая отрасль, которая включает в себя плодово-ягодный сад и производство зерна и кормов. Спецыялісты сцвярджаюць, да і самі лічбы паказваюць. Узяўшы курс на жывёлагадоўлю, пачапаўцы не памыліліся. Дыферэнцыяцыя статку, падбор харчавання рацыёну і рэцэптаў кармоў для ўсіх яго тэхналагічных груп, арганізацыя асемянення, прафілактыка і лячэнне жывёлаў. Толькі дасканала вывераны падыход да справы паказвае добрыя вынікі нават у няпростых эканамічных умовах. Среднее ежемесячное поголовье в хозяйстве 6 тысяч скота. Дойного 1730 голов,
по году будет 1740 голов дойного стада. Валовое производство молока за 11 месяцев составило 10 100 тонн. Это прирост к прошлому году составил 3%. Также и реализация увеличилась на 4% и составила 9200 тонн. По году мы надоим более 11 тысяч тонн молока. Асноўны шлях зніжэння выдаткаў на вытворчасці малака – вырошчванне ўласных высокапрадукцыйных кароў. Менавіта так лічаць у Пачапаве. З гэтай мэтай у гаспадарцы створаны адзіны падобнага кшталту вучэбна-практычны цэнтр біятэхналогій. Укараненне клеткавых рэпрадукцый і ДНК-тэхналогій у жывёлагадоўлі, ажыццяўленне навукова-вытворчай, вучэбна-адукацыйнай і фундаментальна-прыкладной дзейнасці. Усё гэта скіравана на паскоранае размнажэнне высокапрадукцыйных кароў і павышэнне эканамічнай эффективности жывёлагадоўчай галины. Кроме классических биотехнологических методов, то есть гормональная обработка коров, получение эмбрионов и из них уже телят, мы используем метод выращивания эмбрионов в пробирке. Получено более 120 телят трансплантантов, чисто породных. Из этих 120 телят уже выросло до стадии дойной коровы порядка 20 особей. И уже первым удоем они дают порядка 30 литров молока в сутки. Адметны і такі факт. У гаспадарцы амаль на кожным яго участку асноўны кантынгент людзей, занятых у сельгасвытворчасці, людзі маладога альбо сярэдняга ўзросту. Говорится, ко всему можно приспособиться. Со временем начинаешь понимать весь смысл всей сельскохозяйственной работы. Все эти, говорится, мероприятия производить вовремя, и тогда будет результат. У меня отец тоже трактористом работает, и я вырос в тракторе, мне понравилась эта профессия. И так получилось, что пошел трактористом работать. Пытанні замацавання маладых кадраў на вёсцы ў Пачапаве першачарговыя. Дадатковыя сацыяльныя гарантыі, кампенсацыі і льготы ў галіне арганізацыі і аплаты працы, занятасці, забеспячэнне жыллём, медыцынскага абслугоўвання і многае іншае. Усе гэтыя сацыяльныя гарантыі, дарэчы, утрымліваюцца ў калектыўнай дамове, палажэнні якой строга выконваюцца ў гаспадарцы. Среднесписочная численность 229 человек, из них порядком 90 человек – это молодые люди до 30 лет. Я думаю, молодежи стоит к нам приезжать, устраиваться на работу, и они прекрасно у нас начнут свою трудовую деятельность. І прыязджаюць, і пачынаюць працоўную дзейнасць, і застаюцца. Кожны на сваім нябачным працоўным фронте. Хто ў жывёлагадоўлі, хто ў поляводстве, а хто і на тэхніцы. Ну, я когда школу закончил, пошел отучился в 161-м. И сразу же у нас, получается, директор Сошна же, с соседней улицы у меня живет. И как-то так, зная, что почва начала подниматься, такая организация, и пошел сюда сразу же, сам с деревни с детства. В принципе, как-то у меня и друзья в деревне. Город тоже неплох, но в деревне как-то спокойнее. Когда захотел, вышел спокойно, пошел на природу, сходил, прогулялся. Будущее нашей сельской школы я вижу хорошее. У нас положительная динамика идет по росту количества учеников. В настоящее время у нас 153 ученика, причем это только чисто наши ученики. Кожны жыхароў населенага пункта ад старэйшых да маладога пакалення без сумнення і сораму шчыра прызнаецца ў любові сваёй вёсачцы. Ну, она хорошее такое местечко, веселое. Она красивая, много интересных мест. Она очень красивая, и я из-за того, что там много очень друзей. К этой деревне, к деревне Почапова, я прикипела как бы всей душой. Здесь выросли мои дети. Здесь вот сейчас маму мы свою забрали к нам, она здесь тоже живет. Здесь похоронены родители мужа, которым надо ходить на кладбище, и я хожу туда. Деревня – это родина, это сердце моей души. И никакой город, и никакие столицы мне ее не заменят. А падводзячы рысу пад нашай перадачай, можна упэўнена сказаць, робіцца ўсё магчымае, каб сённяшнія школьнікі праз пэўную колькасць гадоў цвёрда прамовілі: «Я выбіраю вёску». На гэтым наша знаёмства з чарговым населеным пунктам прыйшло да свайго завяршэння. Творчая група праграмы «Палескія нарысы» з вамі развітваецца і віншуе сваіх гледачоў з надыходзячымі святамі. Да новых сустрэч!